Задача перед удзельнікамі канферэнцыі была даволі няпростая. Прааналізаваць сваю работу за апошнюю пяцігодку, вызначыць планы на перспектыву, акрэсліць найбольш праблемныя моманты ў дзейнасці прафсаюзных пярвічак. За гэты час новых іх створана 7, столькі ж і ліквідавана. А паколькі маладзежанскі райкам прафсаюза работнікаў АПК вызначаны як базавы для навучання моладзі, то свае веды па юрыдычных грамадска-арганізатарскіх аспектах павышалі будучыя лідары на розных семінарах. На районных пленумах і прэзідыумах пастаянна разглядаліся пытанні захавання працоўнага заканадаўства, зніжэння вытворчага траўматызму. Чаще всего из уст выступающих звучали вопросы по низкой заработной плате, качеству ремонта и строительства жилья и дорог, отоплению и содержанию объектов социально-культурного назначения, обеспечению спецодеждой, средствами индивидуальной защиты, необходимостью улучшения условий труда и быта. В настоящее время пришла пора реализации критических замечаний и предложений, высказанных в ходе отчетно-выборной кампании. Першарадная задача райкама прафсаюза – работа па выкананню калектыўных дагавораў. Цяпер больш прадумана вядзецца падрыхтоўка кожнага раздзела, праводзіцца юрыдычная экспертыза, а самае галоўнае – ідзе рэальнае напаўненне дакумента ільготамі і гарантыямі ў адпаведнасці з фінансавымі магчымасцямі прадпрыемства. Калектыўная дамова застаецца моцным інструментам у руках прафсаюзнай арганізацыі і надзейнай абаронай законных правоў і сацыяльна-эканамічных інтарэсаў працоўных, як моладзі, так і людзей перадпенсійнага ўзросту. Прадметам грамадскага кантролю застаюцца і персанальныя дамовы контракты. Анализ показывает, что наниматели неохотно идут на заключение контрактов на более длительный период. Так, более 50% краткосрочных контрактов заключается на ООО «Красненский консервный комбинат», на Агдимоле, Рыбхоз Грицево, Малиновщинский спиртоводочный завод «Аквадив», Молодеческий молочный комбинат, Управление по сельскому хозяйству и продовольствию. Обращения и рекомендации райкома неэффективны по этому вопросу, так как наниматели утверждают, что они не нарушают трудовое законодательство. Наша задача, уважаемые коллеги, добиться обязательно участия председателей правкома в обсуждении условий контракта. Обязательное продолжение трудовых отношений с работниками, добросовестно работающими в течение года на срок не менее 3 лет. А при наличии высокого профессионального уровня на срок 5 лет. Ахова працы таксама ў полі зроку прафсаюзных лідараў, гэтак жа, як і ўзнагароджанне лепшых перадавікоў сельгасвытворчасці на розных участках работ, а яшчэ арганізацыя злётаў маладых спецыялістаў, культмасавыя мерапрыемствы, ушанаванне ветэранаў вытворчасці. Выступаючыя на канферэнцыі дапоўнілі даклад свайго лідара дзейснымі заўвагамі і прапановамі. А Владзімір Саланенка аднагалосна атрымаў права узначальваць райкам прафсаюзаў работнікаў АПК на чарговую пяцігодку. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ.